Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! І я прапаную пачаць дзень з цікавага знаёмства. Ого! А з кім ти хочеш нас познаёміць, Кась? З адной вельмі сімпатычнай кошачкай. О, мы ведаем, што каціны табе вельмі падабаюцца, Кася. І не здарма. Яны і прыгожыя, і разумныя. А гэту пухнатую прыгажуню увогуле можна назваць вучонай. Ого! Яна расказвае вершы і казкі, як вучоны кот з паэм Александра Пушкіна. О, бяры вышэй, Лесік. Гэтая кошачка працуе ў музеі. Ну ідзі восы, і што яна робіць? О, давайте зараз наведаем музей і ўсё ўбачым на свае вочы. У Віцебску у музеі сучаснага мастацтва з'явіўся новы захавальнік. Ім стала кошачка. Як дзіўна бачыць пухнатую істоту сярод карцін і экспанатаў. Цікава, адкуль кошачка тут узялася? Марса, так назвалі жывёлу, апынулася ў музеі выпадкова. Яшчэ кацянём зайшла падчас дажджу. Бедная, не хацела прамокнуць. А супрацоўнікам музея яна так спадабалася, што расстацца з ёй яны не змаглі. Між іншым, я, як аматар кошак, ведаю, што раней у музеях па ўсім свеце заводзілі кошак, каб ахоўваць экспанаты ад грызуноў. Менавіта так, Вераніка. Мы ў добраранку расказвалі пра сусветны вядомы Эрмітаж у Санкт-Петербургу, дзе дагэтуль працуе цэлы атрад пухнатых. З грызунамі зараз спраўляцца стала прасцей. Таму у Марсы задача больш важная – быць усеагульнай любіміцай. Я з вялікай ахвотай схадзіла па музей, дзе працуе такі сімпатычны пухнаты спецыяліст. І многія згодны з табой, Вераніка. Колькасць жадаючых пазнаёміцца з сучасным мастацтвам павялічылася. Думаю, таму, што госці атрымалі магчымасць не толькі набрацца ўражанняў ад экспанатаў, але і пагуляць з чатырохлапым экскурсаводам. А з Марса сапраўды можна пагуляць? Вядома, і нават зняць фота ці відэа. Кошка зусім не баіцца людзей. Як здорава прыдумана. Цікава, а гэта адзіная пухнатая музейная супрацоўніца ў нашай краіне? Не-а. Яшчэ раней у музеі Палесся ў Пінску таксама з'явіўся чатырохлапы захавальнік – Барсік. Ёсць пухнатыя экскурсаводы і ў Мірскім замку. Ну што, спадабалася вам Марса? Яшчэ як. Дзякуй за цікавае і арыгінальнае знаёмства, Кася. Калі ласка! Эх, колькі кацінак займаюцца сур'ёзнай справай. Працуюць у музеях. Я нават крыху ім пазайздросціў. Лесік, ты таксама займайся сур'ёзнай справай. Сапраўды, ты добры вядучы цікавай праграмы для дзяцей. Так што хопіць сумаваць, разумнік! І ўключай нам цікавы ранішні мультфільм. Дзякуй за падтрымку, дзяўчынкі. Уключаю. Дзяўчынкі, а вы ведаеце, хто з'яўляецца сімвалам нашай краіны? Гэта дакладна зубар. І я так думаю, просто не паспела адказаць. Правильно. А ці ведаеце вы, што зубр самая буйная надземная жывёла на поўначы Еўразіі і Паўночнай Амерыкі? Хочаш сказаць, Лесік, зубры больш, чым белыя мешкі? У 1,5 разы. Прычым у параўнанні з самымі вялікімі мядзведзямі. Вось які моцны на сімвал краіны. Безумоўна моцны, нават крыху страшнаваты. Ой, я б пабаялася пазнаёміцца з дарослым зубром. Тады, можа, пазнаёмімся бліжэй з зубранятамі? Давай. Цікава, а якога памеру нараджаюцца зубраняты? У параўнанні з бацькамі зусім маленькімі. Яны важаць усяго каля 20 кілаграмаў. Нічога сабе! Прыблізна столькі важыць першакласнік. Затое малыя здольныя бегчы за мамай ужо праз 1,5–2 гадзіны пасля нараджэння. Ого, як хутка! А калі нараджаюцца зубраняты? У канцы красавіка-маі. У першыя дні жыцця яны сілкуюцца выключна малаком маці. Прычым ядуць малыя 5–6 разоў у дзень. Выдатны апетыт! Зубрыха побач з маленькім, увесь час на пагатове. Калі ўбачыць чалавека, можа зрабіць выгляд, што збіраецца напасці. Кідаецца ў бок ворага, але не дабягае некалькі метраў. Спыняецца, як укапаная,
круто поворачивается и бежит назад до цяля. Якая клопотлівая матуля. Дзякуючы клопату зубраняты хутка растуць. У 19 дзён яны пачынаюць есці траву, а ва ўзросце 2-3 тыдняў малыя становятся цалкам самастойнымі. О, якое коротенькое дзяцінства, бедныя малыя. Не перажывай так, Кася, дзяцінства зубранят працягваецца. Калі ім спаўняецца месяц, дарослыя збіраюць малых у асобны статак. Там яны знаходзяцца пад наглядам 2 альбо 3 самак. Гэта нагадвае наш дзіцячы садок. Сапраўды, нянькі-зубрыхі добрыя да сваіх малых, абараняюць і пільна сочаць за іх бяспекай. Цікава, а зубраняты любяць гуляць, як дзеткі ў садках? Маленькія зубраняты, як і дзеці. Мілыя і добрыя істоты, да таго ж вельмі цікаўныя. Калі ўбачаць штосьці незнаёмае, часам нават пакідаюць статак. Бедныя нянькі-зубрыхі. Складана ім сачыць за непаслухмянымі дзеткамі. Як і ўсе малыя, зубраняты вельмі любяць гуляць. Баданне, штурханне іншага зубраня носам, бег адзін за адным, скачкі. Усё гэта ім падабаецца. О, малыя растуць вельмі спартыўнымі. Бяруць прыклад з дарослых, стараюцца вырасці такімі ж моцнымі. А жывуць зубры вялікімі сем'ямі? Так, яны стадныя жывёлы. Статак часцей за ўсё складаецца з 2-3 дарослых самак і іх нашчадкаў за апошнія 1-3 гады. А на чале такога статка заўсёды адна з найстарэйшых па ўзросце і вопыце самак. Цікава, а до зуброў можна падысці блізка? Хуй, я б хацела пасябраваць з зубраняткам. І дарослыя, і малыя зубры прыязна ставяцца да чалавека, але падысці да іх блізка не атрымаецца. Чаму? Яны даволі асцярожныя, так што нам вельмі пашанцавала, што мы змаглі добра разгледзець увесь статак, асабліва зубранят. Да бабачэння, малыя! Набірайцеся моцы! Здароўя вам! Дзякуй за цудоўнае знаёмства з сімваламі нашай краіны, Лесік. Сапраўды, ты выдатна папрацаваў, але адпачываць табе яшчэ рана. Гэта чаму? Таму што ты зараз павінен выбраць для нас цікавы ранішні мультфільм. А, гэта я магу. Глядзім мультфільм, сябры. Лесік, а Лесік, Што, Кася? пазач мне свае акуляры. Кася, ты стала дрэнна бачыць? Мне здаецца, што так. З чаго ты зрабіла такія вынікі, Кася? Ну, я ўжо каторы дзень бяруся за кніжку, але далей першай старонкі яна ў мяне чамусьці не чытаецца. Кася, ты дрэнна бачыш літары? Тады табе трэба ісці да доктара і правяраць зрок. Ну? Думаю, Веранічка, праблема ў Касі не са зрокам. О, а з чым? Ты, сяброўка, мне нагадваеш аднаго козліка. Я нядаўна прачытаў вершык пра яго ў кніжцы Змітрака Марозава «Вясёлы калаўрот». Цікава, а там козлік таксама скардзіўся на зрок? Не, у яго таксама кніжка не чыталася. Дык раскажы і нам гэты вершык. Калі ласка, носіць козлік акуляры, ды лянуецца чытаць. Акуляры не да твару, кажа, буду іх здымаць. Тут карова быццам хмара, падышла і кажа так: справа тут не ў акулярах, а ў табе самім, дзівак. І зусім не пра мяне гэта вершык. У козліка, наадварот, былі акуляры. А гэта не важна, Кася. Проста і ў цябе, і ў героя верша адна прычына, чаму кніжкі не чытаюцца. Вы проста лянуецеся чытаць. І дарэмна, бо гэта так цікава. Да я і зусім не лянуюся. Проста я няўрымслівая, і мне складана сядзець на адным месцы. А ты паспрабуй прачытаць не адну старонку, а некалькі. Убачыш, стане цікава. І тады цябе ад кніжкі за вушы не адцягнеш. Вы так лічыце? Добра, я паспрабую. Сябры, і вы не лянуйцеся чытаць, бо кніжны свет вельмі цікавы і разнастайны. Так,
Я побегла за книжкой! Тася, увечары пачытаеш, бо зараз час глядзець разам з дзецьмі чарговы мультфільм. Добра, давайте глядеть. Але книжку я обов'язково прочитаю. І потім вам яе перакажу. Дамовіліся. А зараз глядзім мультфільм. А зараз час развітвацца. Сябры, няхай ваш сённяшні дзень пройдзе цудоўна. Карысна і паспяхова. А самое галоўнае – весела! А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце!